Спочатку було так. Ці так. А потім гетак. І нарешті сталося ось так. Вітаю всіх, хто має намір поглядіть гете відео. А я маю намір презентувати мою пригожуню котлею солодкий фрукт дракона. Ці цмока, тому що по-білоруску дракон – гета цмок. Що я ведаю об гетей рослині? Гета гібрид, у яким 25% належить до котлеї гутата і 25% до інтермедії. По 12,5% належить до аметистоглози і ладгезії. У мене яна розквітла у першиню і на вогу. Гэта яе перше у житті цвяціння. Падарувала 5 кветачак. Дві яна страціла яшчэ з пачатку, калі былі маленькія бутоны. Відаць, што ёй не хапіла моцы. Расліна яшчэ вельмі маладая. У вышыню яна каля 40 сантиметраў, а сама кветка каля 7-8 сантиметраў. Мае вельмі прыемны водар, некі вясновы. Мне нагадвае гіацынт. У розных відэа я бачыла, што гэта катлея можа быць яшчэ знатна вышэй і квітнуць вялікімі букетамі. Але я вельмі сумніваюся, што ў маіх хатніх умовах гэта магчыма. І наогул, умовы вызначаюць вельмі шмат што, калі не ўсё. І нельга нават параўноўваць, як цвяце катлея ў нашых хатніх умовах з квіткаваннем на радзіме або ў іншым цёплым клімаце, дзе катлея мае умовы, падобныя да тых, што на радзіме. Але маем, што маем, і задаволены тым, што ёсць. Спадзяюся, што гэта прыгажуня не пакінула вас абыякавымі і з'явілася маленькім святам для вашых вачэй. А ў мяне на гэтым усё. Жадаю ўсім всяго найлепшага, наскольки гэта магчыма, в умовах сённяшняга дня і да наступнага відэа.